Вітаю, шчасліўчыкі! Планы на год. Тэма складаная, тэма балючая, так шмат кніг, так мала часу. Асабліва, калі ты ўжо абіраеш сабе нейкія кніжкі, а потым губляеш да іх інтарэсы. Гэта ўсё ператвараецца ў нейкае абавязковае хатняе заданне, і ты траціш асалоду ад чытання. А ці ў гэтым сэнс? Падаецца, не. Але калі прыдумаць гульню, у якой правілы вызначаем мы самі, і такім чынам заўжды выйграем. Бінга! Бінга, літаральна. Я вырашыла зрабіць сабе картку бінга з некалькімі катэгорыямі кніг, з якіх я збіраюся штосьці чытаць. Вядома ж, не ўсе кнігі, якія я буду чытаць у гэтым годзе, будуць належаць да гэтых катэгорый, але штосьці я ўжо сабе нашукала. І зараз распавяду, што гэта за катэгорыі і якія кніжкі я бачу ў гэтых катэгорыях з майго ліста на прачытанне. Катэгорыя нумар 1. Ну, вы ўжо бачыце. Постмадэрнізм. І класны прадстаўнік, такі тытан. Гэта Дэвід Фостер Уоллес з яго бясконцым жартам. Літаратура, якая здзекваецца над літаратурай, парушае чацвёртую сценку. Я ўжо пачынала чытаць гэтую кнігу, мне нават спадабалася, але я заўжды рабіла выбар на карысць нейкім меншым кніжкам для хуткага дафаміну. Спадзяюся, гэтым разам я адолею гэтую кнігу. І буду атрымліваць ад яе такую ж асалоду, як героі гэтай кнігі атрымліваюць ад бясконцага жарту фільма, які настолькі цудоўны, што людзі паміраюць, пакуль яго глядзяць, і не могуць нічога рабіць апроч таго, каб яго глядзець. Таму паглядзім. Спадзяюся атрымаць асалоду блізкую да таго ўзроўню. Калі не бясконцы жарт, дык у мяне ёсць такая маленечкая замена. Томас Пінчан, агалошваецца лот нумар 49, самы, напэўна, такі даступны раман Пінчана, самы маленькі. Глядзіце, ну гэта як закладка да гэтай кніжкі. Таму, спадзяюся, пункт постмадэрнізму ў гэтым годзе ў мяне атрымаецца зачыніць. Наступны пункт. Аўтар з новай для мяне краіны. І тут я ўжо нафантазавала сабе, што гэта будзе хтосьці з такой экзатычнай краіны, можа будзе з Нігерыі, Чымаманда Нгозі Адзічы з яе паловай жоўтага сонца, ці хтосьці з Азіі. Але потым я зразумела, я ніколі не чытала нічога ў літоўскіх аўтараў ці ў латышскіх аўтараў. Таму я знайшла ўжо, нават у беларускім перакладзе ёсць кнігі Юргіса Кунчынаса «Тула» і Рычарда Гавяліса «Віленскі покер». Не ведаю, ці адолею я знайсці гэтыя кнігі у беларускім перакладзе, але напрамак я сабе задала. Нават побач у нас ёсць краіны, аўтараў, з якіх я яшчэ не бачыла ў сваім спісе прачытанага. Далей. Катэгорыя нумар 3, і гэта схаваныя пярліны, або кніжкі, у якіх менш за 150 адзнак на Гудрыц. Тут я бачу, у мяне ў папяровым выглядзе ёсць, напрыклад, Юлія Шарова «Вяртанне Ліліт». Нешта такое астралагічна-містычнае, беларускае, ну, такое бяром. Ёсць у мяне яшчэ дэтэктыў у сярэднявеччы, «Прывіды» Іроніма Босха. Тут нешта яшчэ і захаванае у сюжэце з карцін Іроніма Босха. Цікава, таму што перакладзена на расейскую мову, выдана ў папяровым выглядзе, ну, такая найс. Але я бачыла, калі Гудрыц, яе старонку, там было, здаецца, 7 адзнак, і мяне вельмі інтрыгуе, што ж гэта за дэтэктыў такі. А яшчэ гэта можа быць Сяргей Пясецкі, польскі пісьменнік беларускага паходжання, з Ляхавіч, з яго мінскай трылогіяй. Мяне так інтрыгуе яго постаць. Гэта чалавек, які быў шпіёнам, які быў кантрабандыстам, які сядзеў у вязніцы, адначасова з тым быў намінаваны на Нобелеўскую прэмію па літаратуры. Папросту нейкі незвычайны лёс, ён пахаваны ў Англіі, у Гаствыхсе, і папросту ўвесь гэты шлях, які ён прайшоў, мне падаецца, усё, што такі чалавек можа напісаць, гэта цікава, таму паглядзім. Наступны пункт. Класіка з 19 стагоддзя. Ну, тут у мяне шмат прачытанага, але і шмат прабелаў. Я ўчора, напрыклад, глядзела на «Сферату» ў кінотеатры, і я зразумела, што я не чытала «Дракулу» Брэма Стокера. Рубрыка рэкамендацый падпіснікаў. Я не чытала Фаўста Гёте, таксама такі класічны твор. Я нават узяла з палічак гэты томік, але, ну, яшчэ не пачала, але, можа, гэта будзе годам Фаўста для мяне. Вось. Наступная катэгорыя. Месца дзеяння Лондан. Чаму так? Я думаю, што ўсе тыя чытачы
з якімі я знаёма, любяць рабіць так, калі ты выпраўляешся ў нейкае падарожжа, браць з сабой кнігу ці перад гэтым чытаць нейкую кнігу, дзе месца дзеяння менавіта гэты горад ці краіна, у якую ты падарожнічаеш. Я маю мару з дзяцінства пабываць у Лондане, і я не ведаю, ці споўніцца гэта ў гэтым годзе, але калі так, і калі нават не так, я сабе ўжо навыбірала, можа быць, Rivers of London Бена Аароновича, серыя дэтэктываў, і, мабыць, я б не так зацікавілася ёй, але маркетолагі прадалі мне яе, калі напісалі, што гэта Гарры Поттер, які пайшоў не у Лухары школу Хогвартс, а ў звычайную школу, а потым пайшоў у паліцыю. Ну, цікава, паглядзім. І «Белыя зубы» Зэдзі Сміт кранае тэмы эміграцыі, брытанскага каланіялізму, сяброўства, але мяне вельмі інтрыгуюць два факты. Я памятаю гэту кнігу яшчэ з рэкамендацый у часопісе «Гламур», калі мне было гадоў 12. Тады я была замалая, каб гэта чытаць, але кніжку гэтую я запомніла з той старонкі. І яшчэ, здаецца, у «Нью-Йорк Таймс» быў такі водгук, што проза Зэдзі Сміт — гэта літаратурны адпавядальнік гіперактыўнай 10гадовай рудой дзяўчынкай, якая танцуе чачотку. Ну, гэта неверагодна цікава. Ідзем далей. Наступная катэгорыя — апавяданні. Я не шмат чытаю кароткай прозы, але ў прошлым годзе з маім кніжным клубам, з дзяўчатамі мы чыталі зборку апавяданняў «Што пабачыла Касандра» Гвен Кірбі. Мне вельмі спадабаўся гэты зборнік. Не ўсе апавяданні, напэўна, трапілі мне ў сэрца і ў розум, але некаторыя я ўспамінаю па сей час. І я вырашыла, што, можа, трэба паспрабаваць нешта такое не вельмі знаёмае, але з чым у мяне быў нейкі добры вопыт. Таму у мяне ёсць у папяровым выглядзе, напрыклад, зборка Джэрома Селінджера, аўтара «Лаўца ў жыце», але ў замежжы, як я бачу, нават больш папулярныя яго апавяданні, кароткая форма. Пазнаёмімся, паглядзім. І яшчэ ёсць кніга, пра якую я казала, напэўна, ў нейкіх пакупках у Тэлеграме, дарэчы. На польскай мове ў мяне выданне Кармен Марыя Мачада «Яе цела і іншыя бакі». Я ўжо пачала яе чытаць. Мне, канешне, як праз гліну прабірацца праз польскую мову, але я здолею, мне гэта цікава. Феміністычны боді-хорар, па меншай меры, першае з гэтых апавяданняў. Такія трохі, не падобныя на субстанцыю, але агулам, мне падаецца, вайбы тыя ж самыя. Паглядзім, цікава. Паглядзім, цікава, гэта будуць папросту словы гэтага выпуску. Ідзем далей. Навуковая фантастыка. Вось гэты пункт, напэўна, будзе патрабаваць ад мяне нейкіх намаганняў, таму што гэта не тое, што я часта чытаю. Я ўжо прыглядзела сабе Энді Уэйра «Марсіяніна», на беларускай мове было выданне ў прошлым годзе нават. І яшчэ, можа, гэта будзе нагода перапазнаёміцца з Куртам Вонегутам, з яго «Сіранамі тытану», напрыклад. Я калісьці чытала толькі «Калыску для кошкі», і адзінае, што я адтуль памятаю, што людзі ядналіся праз ступні і пазнавалі адзін аднаго, кранаючыся ступнямі адзін аднаго. Падаецца, я была замалая для таго, каб штосьці адтуль зразумець і штосьці запомніць, як вы бачыце. Таму, мабыць, гэта добры час для таго, каб яшчэ раз пазнаёміцца з гэтым аўтарам. Наступная катэгорыя. Штосьці больш за 700 старонак. Калі вы забылі. Гэта, канешне, можа быць не толькі Дэвід Фостер Уоллес, гэта можа быць нешта з Дікенса. Мне сорамна пра гэта казаць, але я нічога не чытала ў Дікенса. Я спрабавала чытаць «Халодны дом» і спынілася на 25%, напэўна. Не тое, каб мне не падавалася, але я раблю не той выбар. У гэтым годзе паспрабую рабіць той выбар. І апошняя катэгорыя – біяграфіі. Я не вялікі аматар нон-фікшана. Я чытаю звычайна ці штосьці прафесійнае, ці штосьці па мастацтву, ці біяграфіі. І звычайна біяграфіі мне падабаюцца. І ў мяне ёсць на палічках 3 нават опцыі ў гэтай катэгорыі ўжо. Адна — гэта «Прайсці скрозь сцены», аўтабіяграфія Марыны Абрамовіч. Гэта мастачка, бабуля
перформанс-арту. Нават калі вы не чулі пра яе, я упэўнена, што вы чулі пра яе перформансы. Адзін з найвядомейшых — гэта калі яна сядзела ў музеі і быў стол прад ёй з купай прадметаў, і кожны мог падыходзіць да яе і рабіць штосьці з гэтымі прадметамі і ёй. І часамі людзі былі агіднымі і агрэсіўнымі, бралі, напрыклад, там нажніцы і пачыналі нешта тыркаць, нешта рабіць, некаторыя папросту глядзелі. Мне падаецца, гэта вельмі цікавая асоба. У мяне ёсць аўтабіяграфія Дэвіда Лінча, напісаная разам з Крыстэн Макенай, «Пакой сноў». Ой, ну калі вы бавілі са мной час больш за 15 хвілін, ёсць верагоднасць, што я нешта казала пра Дэвіда Лінча, ну гэта мой любімы дзед у свеце пасля майго. Неверагодна сюррэалістычныя фільмы, тое, што ён здымае, тое, што яго ў галаве, мяне так вабіць і цікавіць. Я чытала яго кнігу пра медытацыі «Злавіць вялікую рыбіну». Я не разумею, як ён робіць тое, што ён робіць. Ён кажа, што гэта ўсё медытацыі, лямпы і цукар. Не ведаю. Спадзяюся, трошкі больш даведаюся з яго аўтабіяграфіі. Мне так падабаецца тут блёрб. Калі вы думалі, што біяграфія Дэвіда Лінча будзе падобная на астатнія біяграфіі, вы ніколі не глядзелі яго фільмы. Ну, вось гэта праўда. Яшчэ ў мяне ёсць такая опцыя Энца Феррары «Мае жахлівыя радасці». Напэўна, не тое, чаго вы чакалі, але я аматар Формулы-1, і я з 5 гадоў гляджу, ну, трохі па розных прычынах, гляджу Формулу-1, і я фанатка Феррары ўвесь час гэты, і прачытаць біяграфію заснавальніка гэтага канцэрна, канструктара, ну, супер. Гэта быў, дарэчы, падарунак падпіснікаў. Спадзяюся, гэта будзе пастаянная рубрыка у нашых відэафільмах. Карацей кажучы, мне падаецца, што да сакавіка, калі пачнецца новы сезон Формулы-1, я засумую настолькі, што прачытаю гэтую кніжку. Вось такое мне выйшла бінга. Дзяліцеся сваімі планамі. Раскажыце, што вы чыталі і што, магчыма, спадабаецца мне па гэтых катэгорыях ці не па гэтых катэгорыях. Я вельмі зацікаўлена гэтым. Вы неверагодныя. Абажаю, абдымаю. Дзякую.